Культурныя скрыжаванні. Добрый день, шановное господарство. Мы працягваем цикл радыёлекцый, прысвечаных беларускай традыцыйнай культуры. В эфире з вами працуе Іван Іванович Крук. За апошнія 2 тыдні я атрымаў некалькі телезвонков, так сказать, телефонных, да, і прыходзілі смс-кі, у якіх выказваліся меркаванні адносна таго, што чаму мы пайшлі вот такім незвычайным чынам, што зараз сталі расказваць пра летнія святы, і тады, так сказать, не вымалёўваецца канцэпцыя нашых радыёлекцый. Мне падалося, што гэта інфармацыя прыйшла ад чалавека, які па нейкіх абставінах не закрануў нашу першую сустрэчу скажем, восень, да? Чаму? Таму што мы патлумачылі, і я хацеў бы тады яшчэ раз коратенька аб гэтым сказаць, мы патлумачылі радыёслухачам тое, што ўлетку мы не сустракаліся, былі канікулы, як і ва ўсіх, так сказать, студэнтаў, так і ў нас, і таму тыя святы, якія звязаны з летнім перыядам, давялося зараз, так сказать, у нейкай ступені кампенсаваць і расказаць пра тое, што, як і да чаго. Тое, што тычыцца, скажем, нейкіх канцэптуальных пазіцый, то на першым месцы у нас наступная ідэя. Ідэя структурнага ўпарадкавання беларускага народнага календара. Калі быць больш дакладным, то, безумоўна, ідэя ўжо не столькі беларускага язычніцкага календара, колькі яго ўжо тысячагадовая гісторыя суіснавання с хрысціянскай традыцыі, поэтому в большай ступені можна гаварыць пра сплаў, наколькі ён глыбока пранік, хае адно в адно, это ўжо іншая гаворка, і тым не менш народна-праваслаўны каляндар. Затым мы дамовіліся, што у нас літаральна праз 2-3 сустрэчы будзе вялікі цыкл перадач, прысвечаны сямейна-родавым святам. Што я маю на ўвазе? І калі вы откроете любы подручник по белорусским фольклору, по нашей традиционной культуре, вы прочитаете семейные святы. Я принципово настаиваю на тем, что не семейные святы, а семейно-родовые святы, потому что, коли гаворка ідзе про вяселле, про пахаванне і памінкі памёршага чалавека, калі гаворка ідзе про радзіны, то ў цэнтры ўвагі з'яўляецца не одна якая-нибудь сям'я, а увесь твой род. А затым, калі мы з вами будзем гаварыць пра тое, што звязана з радаўніцай і восеньскімі дзядамі, то гэта тым больш святы, які выразна паказваць і пераконваць нас у тым, што трэба смела гаварыць пра сямейна-родавыя святы. Таму хочацца больш-менш падрабязна, так сказать, расказаць пра гэтыя святы, і можа быць, безумоўна, есть 2 аспекты трактоўкі, скажем, вясельнага комплекса. З аднаго боку, можна заглыбіцца ў архаіку, да, і, скажем, давесці гэтыя абрадавыя комплексы да пачатку 20-го стагоддзя, калі фактычна час іх актыўнага існавання ў тым непарушным выглядзе, можа быць, не завяршыўся, але завяршаўся. З другого боку, мне падаецца, што прыпыніцца ў пачатку 20-го стагоддзя гэта цікава будзе для археолагаў культуры. Калі дазволіць такое спалучэнне 2 слоў, тых, хто займаецца, цікавіцца гісторыяй нашай абрадавых практык. Але калі мы сёння гаворым з моладдзю, з той моладдзю, якая праз 2, 3, 4 гады будзе ствараць свае сем'і і будзе святкаваць вяселле, а іх бацькі і іх радня будзе рыхтавацца да гэтага вяселля і дапамагаць у правядзенні, то мне падаецца, што тут больш актуальным з'яўляецца гаворка пра дыялог, не скажу традыцыі, а дыялог мінулага і сучаснага, такім філасофскім аспекце. Таму што тое, што адбываецца з сённяшнімі вяселлямі, прыводзіць мяне да разважанняў аб тым, што і вяселлямі той назваць цяжка. Хіба гарадское вяселле ў рэстаране
на працягу 6-8 гадзін это сапраўдна беларускае вяселле? Безумоўна, не. Але разам з тым мы не можам заплюшчыць вочы, да? І пры ўсім пры тым, што гаворка ідзе пра традыцыйныя абрадавыя практыкі, мы не можам адмовіцца ад таго, што сённяшняе жыццё ўносіць у нашы традыцыйныя абрады і якім чынам сёння адбываецца вяселле. Поэтому можно пайсці шляхам синтетычным, то есть сказаць, што вот у тыя больш ранейшыя часы адзенне невесты было вот такім, і функцыі кожнага атрыбута былі такімі. А потым паглядзець, што з гэтага засталося ў плане актуалізацыі ў нашым сённяшнім жыцці. Калі прыйшлі нейкія навацыі, калі прыйшлі нейкія дапаўненні, а можа быць рэгіянальныя ў нейкіх выпадках становіцца, так сказаць, агульнанацыянальным, я гатоў гэта абмяркоўваць з пункту гледжання гарманізацыі ўзаемаадносін традыцыі сённяшняга дня. Это надзвычай важны аспект. Але, яшчэ раз говорю, адмовіцца ад этого я просто не магу. Таму што пры ўсім маім жаданні захаваць тую непарушную традыцыю, я не магу сёння сваім студэнтам, скажем, універсітэта або акадэміі, гледзячы ў вочы, сказаць: дарагія мае, возьміце карэту, так сказать, або там павозку беларускую і праедзьце па Мінску на гэтай павозцы. Безумоўна, у гэтым будзе нейкі элемент аўтэнтыкі, безумоўна, у гэтым будзе нейкая эстэтызацыя нашага гарадскога асяроддзя, і тым не менш, любы чалавек, кожны чалавек, які займаецца філасофіяй культуры і разуменнем таго, што гэта культура самым цесным чынам занятавана з тым або іншым асяроддзем, ён ведае, што вясковая культура — гэта адно, а гарадская культура — гэта зусім іншае. І можна коротко сказаць, што у вясковай культуры на першым месцы стаіць душа, то у гарадской культуры на першым месцы стаіць розум, прагматызм. І таму пакуль што вот гэты вот надзвычай складаны дыялог паміж днём учарашнім і сённяшнім магчымы, скажем, у нашым гарадскім асяроддзі толькі па той простай прычыне, што да сённяшняга часу большая палова гаражан, я хацеў бы сказаць пра мінчан, пра мінчукоў, да, это все-таки учарашнія людзі, якія, хай сабе ўжо, можа быць, пазаўчарашнія людзі, якія выехалі з вёскі і ведалі тую традыцыю. Поэтому пакуль вот этот пераходны момант, так сказать, захоўваецца, мы можам смела гаварыць пра тое, што вясковае вяселле можа быць у нейкай ступені адаптавана да гарадскога. Адаптавана. Што і якія змены адбываюцца, вот это ўжо цікавы для мяне аспект. Я хацеў бы прывесці толькі літаральна адзін прыклад. Я вот только што вярнуўся з Эстоніі, у Талліне быў на вялікай імпрэзе, дзе давялося працаваць надзвычай актыўна, так сказаць, на круглых сталах у плане якраз вот той праблемы, пра якую мы гаворым. І мне маладыя людзі, эстонцы, беларусы, дзеці беларусы, якія там пражываюць, гаварылі: Іваныч, сёння вот паглядзіце, лімузіны стаяць даўжэразныя, і таксама я бачу ўжо у Мінску таксама карэта, праз дэфіс аўтамабіль, да, пасярэдзіне, так сказаць, сядзяць маладыя, а там наперадзе за рулём вадзіцель, але все-таки гэта нешта накшталт карэты. Правда, там параконку вы не знойдзеце, і тым не менш. Но мяне гэта менш за ўсё хвалюе. На чым моладзь паедзе да ЗАГСа або, так сказаць, да храма. Мяне хвалююць, скажем, больш глыбінныя рэчы, больш тыя рэчы, якія звязаны з архетыпамі, з міфалагемамі і з нашай структурай нашай падсвядомасці і свядомасці. Што я маю на ўвазе? Я ўжо пра гэта гаварыў, вот і зараз, ідучы, так сказаць, на сустрэчу з вамі, бачу ў метро. Давайте яшчэ разочак. Калі у тым традыцыйным вяселлі воз або, так сказаць, хай тая ж сама машына на пачатку вясельнага картэжа, то у першай машыне сядзеў жаніх, у другой машыне сядзела невеста. І вот эта першая кропка адпраўлення ў будучыню, у нязведаную дарогу, для іх, для ўсіх астатніх эта дарога была вядомай і для іх у нейкай ступені прадвызначана. Але тым не менш, яна сядзела ў другой машыне і гэтым самым
уключалася у, калі хочаце, матрицу свядомасці наступная сузалежнасць. Ты, невеста, за сваім жаніхом. І на працягу ўсяго жыцця яна будзе за мужам. Вот мне вельмі хацелася б, каб нашы сучасныя жанчыны, маладыя жанчыны, хоць раз у жыцці прыпыніліся і зрабілі, так сказать, лагічны націск там, дзе трэба, калі вымаўляюць слова «за мужем». За мужем. Вот это важно. Я, поверьте, ведаю сённяшнія інтэнцыі менеджераў адносна таго, што будучыня краіны за тымі, хто з'яўляецца лідарамі, будучыя бізнеса, это зноў-такі асноўная праблема. Лідарства, так сказать, той, хто можа не толькі генерировать, але і акумулировать этой ідэі і трансформировать, так сказать, праз прызму дзейнасці свайго прадпрыемства. Але, да, і тут яшчэ одна праблема. Наша спроба сённяшняй моладзі, перш за ўсё дзяўчат, ураўняць свае правы с хлопцамі. Но мне падаецца, што вот тут праблема, якая, выедзенага яйка абсалютна не стоіць, абсалютна не каштуе, по той простай прычыне, што гэта ўсё прыводзіць да нейкай інверсіі гэтых суадносін, таму што нашы хлопцы забыліся, калі яны апошні раз браліся за цяжкую торбу, не кажучы пра штангу у спартыўнай зале. Вот. А наши дзяўчаты становятся, так сказать, вот такими вот тягачами, силовиками, калі ты глядзіш, як яны ідуць з крамы і нясуць у дзвюх руках торбу. Хай сабе да машыны сённяшняй, але ў дзвюх руках нясуць дзве торбы. А тым самым яны гавораць, што мы функцыю мужа свайго ўзялі на свае плечы. І толькі застаецца дапісаць эту карціну адным штрыхом. Яшчэ ўзваліць на плечы п'янага мужа, і тады все будзе, так сказать, абсалютна ў парадку. Не будзем пра гэта далей. Я вернуся до веселья сённяшняга. Вот эта вот расстановка каштоўнасцей, яна за мужем, яна прыкрыта ім, яна закрыта ім, яна гарантавана, так сказать, тым, што і пракормлена, і абута, і апранута будзе ім, і дзеці будуць гадавацца, так сказать, дзякуючы таму, што у нас ёсць вот эта кітайская сцяна, якая называецца муж. Вот это для мяне самае галоўнае. А цяпер давайте паспрабуем разабрацца. Калі мы бачым весельны картэж, які узначальвае даўжэразны амерыканскі лімузін. У ім сядзяць двое. Ён і яна. І не будзеш у лімузіне вызначаць на пярэднім сядзенні ці на заднім, так сказать, гэтым самым маркіруючы, хто за кім. Яны сядзяць парай, так сказать, каленка ў каленка, плячо ў плячо. І што за гэтым вынікае? Два лідары ў сям'і? Ці два тыя, хто будзе зарабляць вялікія грошы? Ці два тыя, якія ўтрымаюць дзяцей? Я б вельмі хацеў, каб гэта было так. Але паспрабуйце сярод дня ўключыць некалькі каналаў, скажем, расійскіх, якія трансліруюцца ў нас на Беларусі, і паглядзіце, колькі судовых спраў, колькі разборак пра тое, з кім дзеці, каму пакінуць жытло і так далей, і так далей. Я хочу сказаць толькі пра адно. Тыя тэндэнцыі, якія разгортваюцца ў аспекце нашых абрадавых практык і перш за ўсё вяселля, яны не проста самі па сабе існуюць. Яны кропелька вады з таго мора акіяна, якое называецца жыццё нашага соцыума. Яны зноў-такі пранікаюць ва ўсе сферы і праяўляюцца там, я бы не сказал, что самым лепшим боком. Поэтому вот такие аспекты символичные, тыя, якія, яшчэ раз падкрэслю, звязаны з глыбінями нашай свядомасці, вот это цікавіць мяне перш-наперш. Я 1000 разоў рассказывал про тое, что сёння мы заходзім у метро і пропускаем дзяўчыну наперад. Даруйце, калі ты пропускаешь дзяўчыну наперад, скажем, дзе-нибудь, у пакоі, там, у хаце, так сказать, сваю кватэру, хаця гаспадар павінен першым заходзіць, але ўявім сабе, то там дзверы адчыніў, яны, так сказать, завісаюць на адным месцы, пропусці ты, калі ўжо цябе так вучылі гэтаму ў школе этыкету.
У метро там зусім іншая, так сказать, да? Зусім іншая форма працы, так сказать, гэтых дзвярэй. І я заўсёды казаў: мужчыны, прайдзіце наперад, прытрымайце дзверы, прапусціце сваю ластаўку, няхай яна пралятае, не атрымаўшы, так сказать, нечаканы ўдар гэтымі дзвярыма. От, бачыце, здавалася б, адна кропачка, лімузін у нашым сучасным гарадскім вяселлі. А гэта пачынае разгортацца вялікае кола праблем. Я не кажу, што праблемы гэтыя невырашальныя. Я хачу падкрэсліць, што яны для мяне найбольш цікавыя. І цікавыя не толькі праз прызму дыялога традыцыі і сучаснага разумення гэтай традыцыі, праяўлення яе ў гарадскім асяроддзі, колькі яшчэ нават і праз прызму таго, а што з гэтай традыцыяй, што з дыялогам гэтых традыцый будзе заўтра. Я маю на ўвазе тыя тэндэнцыі, якія сёння выразна праяўляюцца ў заходняй Еўропе. Тыя тэндэнцыі, дзе на ўзроўні заканадаўства забараняецца называць бацьку бацькам, матулю матуляй, дзе пачынаецца незразумелая маркіроўка бацька 1, бацька 2. Я в Эстоніі разам з калегай абмяркоўваў жахлівую, на мой погляд, праблему і прысутнічаў у некалькіх сем'ях, дзе мне станавілася не па сабе. Разумееце, вучань 5 класа, сядзіць бабуля, ён, матуля, склаўшы рукі, заціснуўшы паміж каленяў, і я з псіхолагам, так сказать, калегам працуем з гэтай сям'ёй, і мы чуем наступнае слово. Калі, яшчэ раз говорю, пяцікласнік заяўляе матулі: ты прасіла мяне вот по гэтай дысцыпліне, каб я атрымаў 5. Заўтра у цябе гэта, падкрэслю, услухайцеся, заўтра у цябе гэтая 5 будзе, але ты мне за гэта заплоціш 100 еўра. Валасы станавіліся дыба, і галава адмаўлялася, так сказать, разумець тое, што ты бачыў і чуў. Затым жанчыны славянскага паходжання, таму што ў большай ступені мне даводзілася кантактаваць з беларусамі, якія, у савецкія часы прыехалі туды і жылі, рускімі і украінцамі. І яны ў адзін голас гаварылі пра тое, што заўтрашні дзень у плане выхавання дзяцей для іх зусім незразумела. Маецца на ўвазе, што вот гэтыя скандынаўскія традыцыі, калі ты 5гадовае дзіцё паспрабуеш на яго павысіць, так сказать, тон, або, не дай Бог, шлёпнуць па месцы ніжэй пазваночніка, то на заўтра могуць, так сказать, суседзі пазваніць туды, куды трэба, паслязаўтра прыедуць і гэта дзіця забяруць. І ўсё гэта гаварылася пад маркай таго, што дзіця гэта самастойная асоба, і ўсё такое, ўсё такое. А тыя людзі, з якімі я працаваў, гаварылі пра зусім нечаканыя аспекты, пра якія увогуле гаварыць проста жахліва. Таму што яны гаварылі пра тое, што гэтыя дзеці знікаюць затым за акіянам, і які лёс у іх, гэта гаворка асобная. І хутчэй за ўсё, сённяшнія дзеці, якія, так сказать, рана адабраныя ў сям'і, яны становяцца як аўтамабіль, які прыплывае да нас з-за акіяна. Это разборная або, так сказать, зборная кампазіцыя для таго, каб падтрымліваць у маладым досе мільярдэраў амерыканцаў. Поэтому вот гэтыя аспекты, вот это, менавіта тое, што чакае нас наперадзе. Я думаю, што мы жывем у еўрапейскай прасторы, і сёння кантакты становяцца практычна паўсядзённымі, актуальнымі, і мы нікуды не дзенемся ад гэтых працэсаў. Я са здзіўленнем шчыра прызнаюся, так сказать, услухоўваўся ў горадзе Таліне ў мову тых, хто гаварыў на рускай мове. І мне недзе думалася, што на сённяшні дзень Эстонія у большай ступені закрыта, скажам, ад расійскага ўплыву па той простай прычыне, што няма тэлевізійных каналаў, такіх, так скажам, як у нас на Беларусі. І, можа быць, моўныя працэсы недзе трошачкі прытармажваюцца і, можа быць, у нейкай ступені кансервуюцца. Ды не.
может быть, інтэрнэт в гэта яшчэ ўмешваецца, но калі ты ідзеш і ад маладых людзей чуеш абсалютна тыя ж словы з тымі ж самымі танальнасцямі, інтанацыямі, якія ты чуеш у Маскве або Санкт-Петербурзе, то становіцца зразумелым, што і мы, то есть наша Беларусь, ад гэтых працэсаў проста не застрахавана. І я не кажу пра тое, што адзін тут паспрабуе, так сказать, павярнуць або прытармазіць гэты працэс. Нет, ніколі, ні ў якім разе аднаму чалавеку гэта не спыніць або не прыпыніць. Я проста хачу спрабаваць упісацца ў кантэкст усего таго, што адбываецца, і, можа быць, у нейкай ступені спрагназаваць гэты заўтрашні дзень, але пры ўсім пры гэтым, можа быць, у свае сталыя гады я станаўлюся наіўным або сентыментальным чалавекам, які хоча, каб у нашым гарадскім асяроддзі адбылося хаця б яшчэ адно беларускае сапраўднае вяселле. А калі яно адбудзецца, то гэтым самым, калі хочаце памяць гэтых двоіх людзей, якія толькі што ўступілі ў шлюб, яна захаваецца як мінімум на 40 гадоў наперад. Што застанецца праз той час, так сказать, пасля гэтага, ведае адзін Бог, але все-таки ў памяці людзей застанецца вяселле тое, якое было ў гады іх маладосці. І мне хочацца верыць у тое, што сённяшняя наша моладзь і тое грамадства, якое раздзелена, распаласавана на 4 сегменты. Што за 4 сегменты? Давайте скажем так, пра людзей, якім сёння 60, плюс-мінус 10, і туды, і туды. Это пакаленне, як сёння псіхолагі кажуць, бэбі-бум. Чаму? Таму што у іх маладыя гады было правіла нарадзіць як мінімум 3 дзетак. Да. І гэтыя дзеткі, это быў бум. Это дзеткі, так сказать, сённяшняя аснова дзяржавы. А што адбываецца з сённяшнім, так сказать, сярэднім пакаленнем? Яно ўсё менш і менш уступае ў сацыяльныя ўзаемаадносіны. Сёння ні в адным парку Мінска вы не пачуеце, так сказать, гукі духавого аркестра, які будзе, так сказать, на працягу 3 гадзін, так сказать, выдаваць на гара музыку, а ў гэты час моладзь будзе танчыць. І гэтых працэсаў уже няма. Мы паступова замыкаемся. І таму тое, што адбываецца з сярэднім пакаленнем, адсутнасць гэтых камунікацыйных аспектаў, она прыводзіць да таго, што мы все больш і больш пачынаем глядзець у тое, што называецца домашнім яшчыкам. Даруйце тэлевізор. Но гэта яшчэ палова бяды. А ёсць тое, што чакае нас, так сказать, на 3-м, не кажучы пра 4-й этап. Сённяшнія 15-17-гадовыя, яны ўвогуле не ведаюць, што такое, скажем, нейкія камунікатыўныя сітуацыі. І яны ўвогуле не хочуць, так сказать, у іх прастору, так сказать, у іх асяроддзя акунуцца. Да по той простой прычыне, што ты у любым месцы дома ты націснуў на кнопку гаджета і ты ў кантакце з усім светам. Да, і гэтыя сімвалы, гэтыя смс-кі становяцца, так сказать, сродкам камунікацыі. Все цудоўна. Но мне хочется задаць пытанне. СМС-ка с одного телефона ляціць у другі телефон. Это 2 роботы посылаюць адзін аднаму знак. Ці все-таки 2 чалавекі. Добра. Я хочу задаць тады, так сказать, у кантэксце гэтага яшчэ одно важнае для мяне пытанне. Калі сёння, дзякуючы ЭКО, можна узгадаваць дзіця, так сказать, даў праберцы, можна до 15 гадоў яго патрымаць недзе там, а потым узяць і усынавіць. Добра, я не супраць. Хай будзе такое, але пакуль што яно ў тых сем'ях, дзе па нейкіх фізіялагічных абставінах дзіця нарадзіцца не можа. Я просто хочу, вы не ведаеце як, стаць, так сказать, яснабачачым чалавекам, які зможа зазірнуць на 20-30 гадоў наперад. І паглядзець, а якой будзе сям'я, і перш за ўсё, якімі будуць дзеці у тых маладых людзей, якія сёння трымаюць без конца гаджет у руках і не злазячы са сваёй канапы, як яны збіраюцца жыць і, перш за ўсё,
хочацца пабачыць, а якім будзе іх вяселля. Ці яно будзе, так сказать, ужо па інтэрнэту на свой камп'ютар перашлюць ім, так сказать, інфармацыю, дакумент, што вы сямейная пара, і все на гэтым, ці нешта. І я задаю пытанне, а радня што? Як будуць нашы падарункі, якімі яны будуць, якімі будуць пажаданні і так далей. Ці гэтага ўвогуле не стане? Поэтому для ўсіх тых, хто дасылае смс-кі, мой самы нізкі паклон, моя самая вялікая падзяка. Але калі вы гаворыце і разважаеце пра тое, што павінна быць, скажам, нейкі канцэптуальны, нейкі важны ход, я схіляю галаву, дзякую. Але я заўсёды хацеў бы, каб той чалавек, які все-таки сеў за клавіш камп'ютара, каб ён выказаў сваю пазіцыю. Разумееце, у нас сёння абліць вядром гразі – это прасцей за ўсё. І самае галоўнае, што за гэта не нясеш ніякой юрыдычнай адказнасці. Но калі чалавек знайшоў час сесці нешта напісаць, выкладзіце некалькі сваіх разважанняў аб тым, якой вы бачыце каштоўнасці традыцыйнай культуры, тыя каштоўнасці бабулі, дзядулі, якія будуць жыць у заўтрашні дзень. Якая эвалюцыя з імі будзе адбывацца? Што з імі станецца? І гэтыя праблемы, яшчэ раз падкрэслю, не падняць аднаму чалавеку. А я думаю, што калі знойдзецца хаця б дзесятак, не кажучы пра 20 такіх людзей, якія будуць думаць, разважаць, то я думаю, што гэтым самым мы будзем знаходзіць нейкія хады для таго, каб хаця б у пэўнай ступені прытармазіць працэсы разлажэння нашай традыцыі, працэсы дэвальвацыі тых каштоўнасцей, якімі жылі нашы дзяды. І, можа быць, яшчэ больш тонка і далікатна трэба працаваць. Я думаю, што нават у пакаленні тых, хто будзе кахаць сябе, так сказать, дзяцей наражаць дапамозе гаджетаў, я б все роўна хацеў бы, каб на першым плане засталося тое, што напісана ў першых радках Бібліі. Любоў. Бог ёсць любоў. Вот это каб нікуды не знікла. Мне б хацелася, каб тое, пра што было характэрна для нашага соцыума яшчэ ў пасляваенны час, калі заканчвалася жніво. Я чытаю радкі ў кніжцы наступныя. Жанчыны з задавальненнем ішлі дапамагаць адна адной. Стваралася талака, гурт людзей, і яны ішлі дажынаць. Сёння в адной гаспадыні, заўтра ў другой, трэцяй і так далей. І бясконцыя песні, і бясконцая да балела спіна, да натужліва яна ныла. Але тым не менш, эту натужлівую спіну, даруйце, я говорю вобразна, ніколі не пакідала песня. А што сёння? Жніва нема, вяселля нема. Я са здзіўленнем і ў Мінску, і ў Таліне у супермаркетах бачыў адно і тое. Стаяць жанчыны позна вечарам і выбіраюць сярод двух дзесяткаў салаты, вароную бульбу і кладуць у кантэйнеры і нясуць дадому. Я падыходжу, пытаюся, вы ведаеце, няма калі гатаваць. Трэба прынесці ўсё, так сказать, падрыхтаванае. А я стаю і ціхенька думаю, а хоць адзін раз яны задавалі пытанне, а якімі рукамі чысцілася гэта бульба? А якая энергетыка тых рук, якія рыхтавалі і гатавалі гэту салату? А што яны прынесуць дадому? А самае галоўнае, мне б вельмі хацелася да такой сям'і напрасіцца ў госці. Ну, на парозе пастаяць. Не пайду за стол, на парозе. Як вы думаеце, дзеля чаго? А толькі дзеля таго, каб паглядзець, як гэтая салата будзе, так сказать, есці, ці кожны з сямейнікаў разыдзецца па сваіх пакоях і ціхенька ўключыць зноў-такі тэлефон і будзе ў гэты час, так сказать, таптаць эту салату. Ці все-таки адбудзецца сямейная вячэра за сямейным сталом.
І самае апошняе, і самае галоўнае. Ну, у магазине мне сказали, нема часу. Мне ніхто не сказаў, нема жадання, нема часу. Я б хацеў бы пастаяць і ціхенька паназіраць. Ну, кожны утаптаў свой салат. А што пасля гэтага? Селі за стол і пачалі пісаць кандыдацкую дысертацыю, ці проста ўлягліся і пачалі адпачываць? Даруйце за у нейкай ступені, так сказать, скепсіс, але ўсё, што бачылася, набалела, і гэтым хацелася паразважаць разам з вамі. Дзякуй за сустрэчу, ўсё найлепшае, сустрэнемся праз тыдзень.